2020. Белкульт надзвычайнага стану. Пра 2020 варта паразмаўляць асобна, бо тут зноў не пра каляндар і не толькі пра факты ды падзеі. Катастрафічна прыўкрасны досвед траўматычнага спектакля немагчыма зразумець і агучыць без эмацыйнага складніка. Таму сёння будзе няправільны тэкст. Сёння свядома будзем суб'ектыўнымі і неўраўнаважанымі. Наш 20-й пачаўся дзесьці ў лютым-сакавіку, разам з надыходам пандэміі каронавірусу, а скончыўся ўзімку, калі набралі моц палітычныя рэпрэсіі. За гэты час Белкульт прайшоў трансфармацыю ў траўматычнае шоу. Яно мела свой адмысловы сюжэт самовызначэння ў крытычных абставінах. Свае адметныя рысы, масавы імпрэвізацыйны актывізм, 4 падставовыя эмацыйныя хвалі, трывогу, роспач, эйфарыю, злосць і выразную траекторыю руху. Ад парада надзеяў скрозь маршы нязгоды да аварыйных эвакуацый і аднаўлення падполля. Год палітычных катаклізмаў пазначыў новае вымярэнне культурніцкага актывізму і ператварыў беспартыйны хіпстерызм з ягоным нязмушаным партызанінгам у вясковую дыскатэку. Ці ў рэкламную акцыю, а можа, у дылетанцкую містэрыю з адкрытым фіналам. Тое, што мы лічылі спектаклем, выявілася палітыкай. А палітыка, наадварот, прагучала рандомным перформансам. І калі шукаць маркеры шалёнага 20-га, галоўнымі, пэўна, будуць наіўны менеджмент, бягучы кастынг, архіўны саундтрэк, карнавальны кураж і харэаграфія супраціву. А яшчэ масоўка з белымі стужачкамі і кардыбалет з шумавымі гранатамі. Практычна ўсе сферы культурніцкага жыцця прайшлі праз жорсткую перазагрузку. 20-м перахварэлі ўсе. Ацалела меншасць. Траўматычна змяніўся былы культурны ландшафт. Яшчэ напрыканцы 10-х паўсюль шаравала умоўная сунічная альтэрнатыва, лайтовыя практыкаванні ў дэкаратыўнай беларускасці. А ў 20-м усе яны сталі пагрозай дзяржаўнаму ладу. Прынамсі, так вырашыў дзяржаўны лад. Былое суіснаванне дзвюх галоўных плыняў белкульту, кволага адміністравання зверху і фрагментарнага партызанства знізу, набыло форму вострага супрацьстаяння. Разброяцца былыя канвенцыі, радыкальна мяняецца склад гульцоў, і ў кароткія 6-8 месяцаў неадваротна знікае тое, што апошнім часам лічылася культурным парадкам. Пандэмія і прэзідэнцкія выбары спрацавалі як падвойны трыгер. Яны дакладна прадэманстравалі тое, пра што раней шараговы беларус ніколі не думаў, а калі ўсё ж і думаў, дык адмысловым сакрэтным чынам. Пойнт першы. Улада цалкам бездапаможная ў крызісных абставінах і па-савецку пыхліва хлусіць сваім грамадзянам. Пойнт другі. Адзінае ратаванне знешніх траблаў і хібоў чалавенства – гэта народная талака і гарызантальная самаарганізацыя. Пойнт трэці. У сваёй наяўнай форме сістэма не спрыяе, а замінае жыццю нацыі. Пойнт чацвёрты. Мы, беларусы, мірныя людзі, таму ўсё мусіць быць спакойна і па законе. Стыхійна склалася разуменне вычарпанасці наяўнай улады, і дзесьці паміж радкоў прагучала абяцанне бяспечнага трансферу і мяккіх трансфармацый. І вось тут істотнае. У адказ улада радыкальна мяняе культурную палітыку. Увесну гастрольны графік абваліў ковід, а летам і восенню дабіў дзяржаўны тэрор. Ён распужаў усіх больш-менш свядомых залётных актораў. Увесну арт-галерэі зрабіліся пунктамі збору рэсурсаў і сродкаў па змаганні з каронавірусам. А далей арт-менеджераў пачалі выклікаць на допыты.
шукаць доказы антыдзяржаўнай дзейнасці, і мастакі з артыстамі пайшлі на суткі. У той самы час у тэатрах, своечасова не закрытых на каранцін, пачалі паміраць акторы. А далей пачаліся масавыя, добраахвотныя альбо прымусовыя звальненні палітычна недабранадзейных. Спачатку па медыцынскіх паказаннях закрываліся клубы, а далей адрадзіліся чорныя спісы пратэзных музыкаў. Затрыманні на дваровых канцэртах сталі звычайнай справай. Вайна культур зрабілася вайной з культурай. І гэтаму ёсць простае тлумачэнне. У галаве зашуганага і несамастойнага чынавенства ніяк не змяшалася думка, што народ здольны выказаць масавы недавер уладзе выключна па ўласнаму выбару. Свабода сумлення? Не чулі. Гэта дыверсія, гэта змова, гэта правакацыя. Іх купілі, іх зарвівалі, іх правакуюць. Адпаведна, пачынаецца апантаны пошук лелькаводаў. І на поўніцу запускаецца агонь па штабам. Але дзе іх шукаць тыя штабы спыніліся на відавочным. На той час больш-менш адбудаваны быў менавіта недзяржаўны культурніцкі сектар. Ён меў неблагую інфраструктуру і масавую падтрымку, таму твар ворага вымалёўваецца крыштальна ясна. І неістотна, што большасць культурактывістаў ніколі не займалася палітыкай. І ўсё адно, што дыджэі не прагнуць улады, і няма справы, што плястычны тэатр увогуле не прамаўляе ні слоўка, а празаік заблытаўся ва ўласных метафарах. Ты не падкантрольны, таму небяспечны. Таму падлягаеш выпраўленню. Спачатку на суткі, далей на гады, калі натуральна дажывеш. Мастак за кратамі – звычайная справа. Затрымалі за тое, што ішоў з бубнам, дык сам вінаваты. Паэт на сутках нікога не здзіўляе. Дырыжор у выгнанні – не пытанне. Ды што дырыжор? Падвойны эспрэса – таксама пагроза грамадству. Класычны сюжэт з 20-га губазік выбівае дзверы кавярні, каб затрымаць купку студэнтаў. Вось такі здарыўся Culture Clash. Культурная палітыка ў паскорным рэжыме ператваралася ў паліцэйскі тэрор. Кола сяброў і знаёмых раптам стала спісам на турэмную перадачку. Новы расклад можна распісаць праз шэраг істотных момантаў. Першае. Дэмантаж альтэрнатыўнай культуры. Разбурэнне інфраструктуры, затрыманне мецэнатаў і менеджераў, творчая эміграцыя, знішчэнне культурніцкіх пляцовак. А да таго, паліцэйскі тэрор, агульная разгубленасць, абрыў міжкультурных камунікацый, перманентны культурны шок. Не тая культура робіцца пагрозай. Не тая культура робіцца праблемай. Другое. Палітызацыя культурніцкага жыцця. Палітычны крызіс разбурае камфортны фармат культурніцкага партызанінгу. Культурактывісты зноў падзеленыя на ідэйна блізкіх і ідэйна варожых. Магчымасці творчых альянсаў, як і адпаведнага фінансавання, вымяраюцца ідэалагічнай суразмернасцю і сугучнасцю светапоглядаў. Паўстае запыт на палітычны арт. Ён ператварае пратэснае мастацтва ў мову дыпламатычных кантактаў і робіць непазбежным палітычны хайп. Трэцяе. Трансфармацыя сэнсаў і стылістычны калапс. Татальны трындзец цалкам абнуляе мастацкую палітру папярэдняй эпохі. Лайтовая стылістыка часоў мяккай беларусізацыі выглядае несумяшчальнай з практыкамі вулічнай вайны, турэмных катаванняў, падпольнага арту і вымушанай міграцыі. Весяліцца нібыта няма падстаў. Быць сур'ёзным незразумела як. Адбываецца ломка стылю, і твой слоўнік нічога не варты перад начной стужкай тэлеграму. Чацвёртае. Рэкламізацыя палітычнага.
Наша кароткая адліга канца дзесятых паспела стварыць адмысловую грамадскую групоўку, ужо вядомую нам крэатыўную клясу. Амбітную, пазбаўленую досведу сістэмнага супраціву і абсалютна ўпэўненую, што невыражальных праблем не існуе. Старыя прафесіяналы відавочна не цягнуць, то чакайце маладых дылетантаў. Новыя людзі прынеслі ў палітыку бізнес-стратэгіі ды рэкламныя тактыкі і верылі, што іх шоу мае шансы на поспех. Пятае. Карнавалізацыя нязгоды. Дылетанцкі кураж, тэхналагічны аптымізм, нуль палітычнага досведу ды вера ў мозг гламурных фотасесій стварылі дзіўную абгортку для нашай нязгоды. Карнавал надзеяў. Лёгкія формы наклаліся на палітычнае бязладдзе. Тэхнічная падтрымка жаночага трыо атрымалася ледзь не палітычнай фабрыкай зорак. Паспявалі, паплакалі, зрабілі ручкамі. Ну і што? Ну і ўсё. Новыя людзі планавалі мяккі апгрэйд сістэмы. Далікатна ладзілі цывілізаваную публічную падзею. А насустрач выкацілася хеўра гопнікаў і пачала страляць наўскід. Што ратаваць, калі агонь пад дахам? І што несці? Ваду альбо бензін? Як працаваць з шалелым рэжымам, не ведаў ніхто. Не было адпаведнага рэсурсу, досведу і кіравання працэсам, альтэрнатыва аказалася купкай сталічных аніматараў у сэрцы вясковай бойкі. І кожны працаваў фрагментарна, у межах сваіх магчымасцяў. Журналістаў хапіла на спічрайтынг і медыакансалтынг, рэкламістаў на кідкія слоганы, бізнесоўцаў на фінансавую падтрымку і спробы стратэгічнага планавання. А народ маршыраваў па выходных са сцягамі. Шостае. Рух без хедлайнераў. У беларускім сюжэце 20-го відавочна не хапае істотнага складніка. Бо па-за межамі выбарчага працэсу тут не бачна чытальнага наратыву. Інакш кажучы, фатальна адсутнічае сувязь паміж эпізодамі. Замест стратэгічна пралічанай аперацыі маем нізавы перформанс. Рэй вядуць вулічныя імправізацыі. Усё, што адбывалася, выглядала шалёным серыялам. Усё, што адбывалася, не мела ўцемнай мэты і харчавалася ілюзіямі. Усё, што адбывалася, ламала любы сцэнар. Галоўную культуру 20-го здарылася знянацку. Таму падставовы яе носьбіт не асобы, а рух. Людзі вулічнага пратэсту. Рух сам сабе прызначаў герояў і вызначаў прыярытэты. Сам сябе ратаваў і забяспечваў. Сам шукаў падставы аптымізму і хварэў поп-культурнай энергетыкай жаночага трыа. Сам хаваўся да мапу, перакрываў вуліцы і збіраўся на дваровыя канцэрты. Упарты маршыраваў без асаблівага сэнсу і мэты, спадзяваўся невядома на што і сакрэтнымі шляхамі сыходзіў за мяжу. Прыгожа і безнадзейна. Бо карнавал мае нуль шансаў супраць амапу, калі за ім не стаіць іншы амап. Сёмае. Перформанс як выклік і адказ. Па вялікаму рахунку ў 20-м адбылася не палітычная падзея, а мастацкая экспансія. Пярэсты культурны матэрыял ад савецкіх мульцяшак да вандроўнага дыджэінга у руках альтэрнатыўных актывістаў зрабіўся сродкам агучкі палітычнай пустэчы. Класычнага партыйнага супрацьстаяння не адбылося, ды і не магло адбыцца. За ўладу сілавым рэжымам змагаліся прадусарскія фішкі і бізнес-схемы. Логіка продажаў супраць логікі гвалту. Разам яны заганялі сітуацыю ў тупік. Бо з аднаго боку
Спектакль нязгоды набіраў палітычную вагу. З іншага, у руках новай альтэрнатывы што заўгодна ператваралася ў дэкаратыўны перформанс. Аднак базавы сэнс перформанса акурат у адсутнасці вынікаў. Ён сам і ёсць вынік. Атрымаўся сінхрон несумяшчальнага. Улада згуляла ў паліцэйскую аперацыю, дэбютанты з альтэрнатывы адпрацавалі стандартны прома-тур. Праблема ў тым, што першая тактыка не прадугледжвае дамову, а другая не мае сілавога складніка. Восьмая – філетанізацыя наратыву. Калапс культурнай індустрыі выкідае за рамкі публічнага поля большасць культурных аўтарытэтаў. Разбурэнне былой лінейкі якасці робіць заўважным не фармат. Месца бягучага мейнстрыму займаюць нізавыя плыні культурніцкага працэсу. Вулічныя графіці, прыватныя дзённікі, дваравыя канцэрты, хатнія імпрэзы, музычныя фельетоны. Гэта хуткія медыа аднаразовага дзеяння. Адэкватны прадукт нестабільных часоў. Што іх аб'ядноўвае? Спрошанасць формы. Падмена прафесіянальнай дасканаласці куражом і угарам. Стылістычная другаснасць і перапевы чужога матэрыялу. Эксплуатацыя банальнага, карацей, безадказны дваравы дэмакратызм. Дзевятае. Надыход монтажнай свядомасці. Змястоўна і стылістычна культурніцкі рух тых часоў выглядае вар'яцкім міксам танцаў на палянцы, змрочных ваярскіх спеваў, публічнай лаянкі, канцэптуальных івентаў, дваравых куплетаў, бразільскага карнавалу, гульні ў хованкі і прэвентыўных затрыманняў. Агульнай краіны няма, і агульнага лёсу таксама. Таму не бачна выразных хедлайнераў, таму перыядычна муляе сюжэт. Таму галоўным матыватарам працуе мёртвы герой Віктар Цой са сваім пераменным фірмовы гук нашага мяцежнага сезону. Шэдэўраў тут неяк не бачна, бо падзеі перамагаюць мастацтва. Калі шчыра, галоўны культурны здабытак 20-га не артефакты, а сітуацыі. Не тэксты, а эмацыйныя хвалі. Вастрыня самаадчування і дзіўны стан безнадзейнай надзеі. Хочаш на вуліцу? Можна не вярнуцца. Грукаюць у дзверы, ёсць 2 хвіліны разбіць лаптоп. Прысніў амап, супакойся, не сёння. Падвядзем рысу і паспрабуем абагульніць агучанае. Ломка культурнага парадку, стылістычны калапс, зачыстка іншадумства, прымус да лаяльнасці, культурніцкі тэрор, крэатыў выгнанні, ці складаецца гэта ўсё ў агульны патэрн. Так, больш за тое, я ведаю, як гэта назваць. Белкульт надзвычайнага становішча. Альбо іначай, наш вандроўны цыркус. Поп-дызайн, гірлс-бэндс, майстры ілюзій, чорны рок-н-рол, кіраваныя энтузіасты, кабарэ, брутал і малпы. Вайна рэжысуры лаяльнасці з бескантрольнай партызанкай. Вядучая пляцоўка культурніцкіх акцый ОК-16 і краудфандынгавая платформа «Улей» закрываюцца па смешных абвінавачаннях. Фактычна, праз іх сувязь з удзельнікамі каманды апазіцыйнага кандыдата, банкіра Бабарыкі. Прэстыжны кінафэст «Лістапад» рызыкнуў зрэагаваць на гарачыя падзеі лета-восені. Сфармаваў спецпраграму беларускага кіно, падрыхтаваў некалькі дыскусійных панеляў і літаральна напярэдадні адкрыцця быў адменены па загадзе Мінкульта. Палітычнай чысткай у вялікім тэатры выкінулі за борт найлепшыя кадры. У тым ліку прыму Маргарыту Ляўчук, вядомага барытона Іллю Сельчукова, дырыжора Андрэя Галанова, скрыпачку Аллу Джиган і артыстку Александру Пацёміну. Філарманічных артыстаў
затрымлівалі проста на працоўных месцах. Знакавай падзеяй стаў пратэсны сыход з купалаўскага тэатру большасці творчага і адміністратыўнага рэсурсу на чале з дырэктарам Латушкай. Ратаваць сітуацыю на першай сцэне краіны давялося фальклорнымі скокамі, запрашэннем рандомных расейцаў, дэтэрміновай мабілізацыяй студэнтаў малодшых курсах. Было бачна, што лава запасных у дзяржаўнай культурцы аказалася надзвычайна кароткай. Замест новай краіны мы трапілі ў танны відэасалон, бо яшчэ да выбараў рэжым уключыў тэрмінатара. Лукашенка з аўтаматам выглядаў зоркай спарахнелага трэш-муві, а чорныя патрулі ў пралетарскіх раёнах прыйшлі нібыта з нязграбных коміксаў. Правінцыйная ўлада нарэшце атрымала адпаведнае публічнае ўвасабленне. І гэтага хапіла нават самым памяркоўным. Супраць сілавога ціску выказаўся поп-культурны бамонт. Леонід Дудзінскі, Ганна Шаркунова, глямурныя браты з гурта Light Sound і нават абласканыя ўладай папсавікі Сцяні Талкай. І адразу пачалося паляванне на нязгодных. Культурная індустрыя трапіла ў кому, а шмат хто з артыстаў вылецеў з легальных фарматаў творчай прысутнасці. Рэжым абраў тактыку бюракратычна-паліцэйскага прымусу і адміністратыўнага гвалту. Дакладным увасабленнем пазіцыі ўлады атрымаўся рэзанансны перформанс літаратара Ільі Зіна. Чалавек стаіць ля сцяны, кладзе сваю галаву ў нішу і пачынае яе замуроўваць. Сам сябе хавае. Сам ад сябе хаваецца. Адказам на культурніцкі тэрор прагучаў сапраўдны выбух пратэснага крэатыву. Ад вулічных графіці і палітычнага плаката да канцэптуальных выставачных праектаў. Яны зрабілі беларускі культурны пратэст з'явай міжнароднага маштабу і пазначылі магчымасць падтрымкі. Амаль на год белкульт трапляе ў топы і вылятае ў эміграцыю, як у замежнае турне. У кастрычніку 20-го паўстае першая культурніцкая інстытуцыя за мяжой. Прадусар Сергей Будкін узначальвае Беларускі фонд культурнай салідарнасці, пазней Беларуская рада культуры. Усё пачалося як аператыўная дапамога пацярпелым і рэпрэсаваным. Далей фонд разгарнуў уласныя культурныя праекты, працаваў у сферы культурнай дыпламатыі, думаў пра культурніцкія рэформы. Магістральна 20-е – час развітання з ілюзіямі. Сістэмныя атакі на Сым-Бальбай ды іншыя рэсурсы мяккай беларусізацыі канчаткова пахавалі надзеі на пазітыўныя змены ў дзяржаўнай культурнай палітыцы. Наступствы былі відавочнымі. З аднаго боку, рост інфармацыйных шумоў і засмечванне культурніцкай прасторы. З другога, рэанімацыя партызанскага андэрграунду і афармленне чарговай версіі белкульта ў выгнанні. Нават попс робіцца спрэчным ды праблемным. У жніўні Ганна Шаркунова выдае кліп «Песня шчаслівых людзей», лірычны гімн абуджанай супольнасці з мазаічнай прысутнасцю 2 десяткаў лайтовых селебрытіс. У верасні прылятае музычны фідбэк. Зборная расійскіх і прарэжымных попстераў ад Баскава да Саладухі спявае супольны трэк «Любімую не аддаюць». А ў кастрычніку відэа на свой новы зонг правілы выдае гурт «Нізкіс». Відэашэраг зняты ў сэрцы пратэснага марша. Хіт сезона «Ваяры і прыкалісты». Вайна прыпеваў. Фармат музычнага фельетона сінхронна спажываюць праўладны гурт «Галасы з места» і трэш-папсова-пратэсная «Красная зелень». Галасы імітуюць олдскульны саўковы віа,
і старанна агучваюць яхідныя куплеты на злобу дня. Звычайная самадзейнасць, закос пад сваіх. Зелень выглядае больш вытанчана. Тут шануюць таксічную прыгажосць. Бо гэта тандем опернай прымы Ляўчук і палітычнага блогера Павука. Папалам глямуру і бруталу. Дуэт карыстае ўсё, што можна ад Сафіі Ротару да Белла Чао, да яшчэ з опернымі арыямі ў паўзах паміж прыколамі. Між галасоў і зелені у самым цэнтры народных прыхільнасцяў трыо брутальных змагароў Тор-бэнд, новыя каралі раёну. Тры змрочных хлапцы ў чорных цішотках рубяць бугі, як зізітоп, здымаюць наіўна патрыятычныя кліпы і лепяць свае шурпатыя зонгі, як цвікі ў свядомасць электарату. Трэш меў моц. У 21-м дзяржава выставіла галасы на Еўрабачанне. Гурт пабітых жыццём правінцыялаў збіраўся ў Еўропу з песенькай супраць беларускіх пратэстаў і быў зняты з конкурсу як палітычны агіт-праект. Побач з музычным блогінгам у 20-м разгортваецца літаратура хуткага спажывання. На буйныя формы няма ані часу, ані моцы. Нармальны рэжым, паэтычны рэпартаж, альбо нататкі-сведкі. Аператыўныя тэксты вырабляюцца з асабістага досведу, траўматычнай памяці і штодзённай катастрафічнасці. У беларускі клуб рэпрэсаваных паэтаў трапляюць новыя людзі. Дмітрый Строцаў, Ганна Комар, Уладзь Лянкевіч, пратэсныя дзённікі Юліі Цімафеевай, а таксама эсэ Альгерда Бахарэвіча «Апошняе слово дзяцінства. Фашызм як успамін» хутка перакладаюцца на шэраг еўрапейскіх моў. Эталонны артыст пераломнай эпохі не райтар, а скрыптар. Дакументалка – найлепшы фармат кінагода. Міжнародны рэзананс атрымаў фільм Макса Шведа «Маршрут перабудаваны». Простая задума пакатацца з таксістамі па летнім перадвыбарчым горадзе. Простая мэта – прасканаваць настрой народа. Але яны стварылі выдатную магчымасць злавіць атмасферу за хвіліну да навальніцы. Калі ўсё магчыма, яшчэ ніхто не памёр. А яшчэ ў жніўні паўстае вольны хор, партызанскі ансамбль вакалістаў з закрытымі тварамі. Гэта перасоўны канспіратыўны перформанс. Спяваю ў масках, каб не апазналі, адначасова публічна і сакрэтна. Яны агучваюць патрыятычны рэпертуар у самых нечаканых публічных зонах, ад гіпермаркетаў і цырка да метро і чыгуначных вакзалаў. Галоўныя дасягненні пратэснага арт-20 – ягоная суцэльная дэцэнтроўка і разняволенне. Зноў у трэндах ценявыя формы творчай працы, нефармальныя суполкі і спантанны імправізацыйны стайл. Мейнстрымам робіцца прадчуванне мейнстрыму. Наіўны імправізацыйны почерк мітынгавых расцяжак, рандомныя відэа, рэмейкі і рэміксы, вольнае цытаванне і баявы сарказм, фальклорны драйв з папраўкай на інтэлігенцкі фасон. Ідзе размыванне граняў, эмацыйнага зрыву і прафесійнага выказвання. Лоу-фай каматознай дзяржавы не мае часу на постпрадакшн. Затое дакладна вымярае тэмпературу па палаце і беспамылкова выдае дыягноз. Дык вось вам абраны плейліст 20-го. Сергей Михалок з абяцаннем «Вернецца воля», дваровая харавая купалінка, той самы Цой, узорная крычалка «Жыве Беларусь» ад Тор-бэнду, правілы ад Нізкіс, змрочны трэк РСП пра ашушэнне ніце, непазбежныя муры і несмяротныя тры чарапахі. У версіі Піта Паўлова перад шэрагам непахіснага спецназу. Але гэта ўсё збольшага гуканне на ўздагон. Дадатак, а не падмурак.
бо галоўным здабыткам вольнага спектакля ўсё ж быў сам вольны спектакль. Культура стала барацьбой, барацьба перформансам, а за яго, як давёў трагічны лёс мастака Рамана Бандарэнкі, можна ў нас заплаціць жыццём.